Кобрынскія гастролі. Няхай гэта так называецца. Таму што галоўным якраз і было тое, што мы пабывалі на гастролях. Мы гэта дзівалаціна, мы гэта наш тэатр, мы гэта наш хор. І, ведаеце, выглядалі мы там зусім няблага. Выглядалі мы там годна. А кветкавы рай. Я выехала з свайго кветкавага раю, так я называю свае лецішча, і трапіла ізноў у кветкавы рай. Ну гэта ж проста цуд. Цуд гаспадыня. І суседская гаспадыня таксама, дзе мы ў прыватнасці начавалі. Белавежская пушча. Ну што тут гаварыць? Белавежская пушча. Усе мы там былі, але ўсе мы яшчэ раз з задавальненнем там прайшліся. Зараз мы ў Пружанах. Вось гэты сядзібны дом, палацык. І парк. Мы тут прызямліліся, каб яшчэ раз удыхнуць паветра берасцейшчыны. Для мяне асабіста вельмі дарагое. Вось я ехала, а мне прыляцела паштовачка ад прафесара Зоі Мельнікавай з Брэсцкага універсітэту, якая павіншавала мяне з сёмхай. Упершыню па гэтых мясцінах я вандравала у часы навуковых канферэнцый. Так што я згадала тыя свае часы.